Вітаю спадарства, эфір Белсату працягне аб'ектыў. Я Юлія Лабанова і разам падсумуем галоўныя навіны гэтая пятніцы. Дыпламатычная вайна з еўразвязам. Калі раптам спыняць працу консульствы Літвы і Польшчы, якія выдаюць абсалютную большасць шенгенскіх візаў. Вядома, гэта надзвычай цяжэйшым зробіць атрыманне візы для беларусаў. О, край родный, край прыгожы, милы кут моих дзядоў. Вядомую акторку звольнілі за грамадзянскую пазіцыю. Я все-таки думала, что застаецца нейкі люфт, на нейкую разумнасць, на павагу. Салідарнасць спартоўцаў і спробы яе спыніць. Последние судороги, такие системы, они пытаются держаться за то, что есть, и, конечно, берут и пытаются остановить самых лучших. Новая дыпламатычная вайна. Еўразвяз уводзяць санкцыі супраць беларускіх чыноўнікаў і сілавікоў. Менск адклікае амбасадараў з Літвы і Польшчы, де выступае за скарачэнне колькасці літоўскіх і польскіх дыпламатаў. Літва на гэта не пагаджаецца. Александр Папко. МЗС Беларусі скасавала рэгістрацыю замежных медыяў і адклікала амбасадараў з Літвы ды Польшчы. Колькасць дыпламатаў з гэтых краінаў Менск загадаў скараціць удвая. Атрыманне візаў будзе цяжэйшым і сёлета будзе рэкордны год па скарачэнні колькасці шенгенскіх візаў з-за каранавіруснай эпідэміі, из-за дыпламатычнага канфлікту. 640 тысячаў шенгенскіх візаў летась атрымалі нашыя суайчыннікі. 70% ад гэтага ліку выдалі консульствы Польшчы ды Літвы. Скараціць іх персанал Менск загадаў у той самы дзень, калі еўразвяз ухваліў санкцыі супраць 32 высокапастаўленых міліцэйскіх чыноўнікаў і 12 чальцоў цэнтрвыбаркаму. Гаворка вядзецца пра спіс з 40 асобаў. Хацеў бы паўтарыць, мы лічым, што толькі народ Беларусі мае права вызначаць сваю будучыню. Міністэрства замежных справаў Беларусі адрэагавала на гэты сігнал эмацыйным тэкстам. Санкцыі уведзеныя як кара па сутнасці за тое, што Беларусь не пайшла на выкананне набору ультыматыўных патрабаванняў, задавальняць якія не стала б ні адна суверэнная дзяржава, якая паважае сябе. Спыніць гвалт, вызваліць затрыманых ды палітзнявольных, паважаць грамадзянскія свабоды і свабоды СМІ, а таксама пачаць дыялог з грамадствам. Такія патрабаванні выставілі лідары еўразвязу афіцыйнаму Менску. Ці сапраўды Брюссель увёў санкцыі несправядліва? Лично мое мнение, я думаю, справедливо. Надо было сделать еще нашему президенту, чтобы ни один чиновник не выезжал из страны. Незаконные, потому что за Лукашенко голосовало большинство, а за Тихановскую очень мало. Рашэнне еўразвязу МЗС Беларусі назвала цынічным і бяздушным. Менск нават прыгразіў спыніць дыпламатычныя стасункі. Калі раптам спыняць працу консульствы Літвы і Польшчы, якія выдаюць абсалютную большасць шенгенскіх візаў, вядома, гэта надзвычай цяжэйшым зробіць атрыманне візы для беларусаў. Сярод чыноўнікаў, якім еўразвяз забараніў уезд і чыю маёмасць замарозіў, апынуліся Лідзія Ярмошына ды Юрый Караеў. Александра Лукашэнку ў чорны спіс не залучылі. Як патлумачыў прэзідэнт Францыі, зроблена гэта, каб Лукашенка меў магчымасць сесці за стол перамоваў у справе перадачы ўлады. Гэтыя санкцыі, яны яшчэ, я думаю, што яны не канчатковыя, гэты спіс мусіць папаўняцца. І калі параўноўваць з папярэднімі санкцыямі, якія выходзілі больш за 200, напрыклад, чалавек у спісе, то зараз гэты спіс ён не дастаткова значны, каб на нешта паўплываць. Санкцыі захаду будуць нарастаць, а выйсці з супрацьстаяння паміж грамадствам і ўладаю можна толькі праз перамовы. Сітуацыю ў краіне падчас онлайн-брыфінгу пракаментавалі Святлана Тихановская і сябры прэзідыуму Координационной рады. Мы настаиваем на экономических санкциях, индивидуальных экономических, либо против бизнесов, которые поддерживают этот режим, диктатуру. И такие санкции, я уверена, уже обсуждаются на ряде стран. Да пашырэння чорнага спісу рыхтуецца і Вашынгтон. Камітэт замежных справаў Кангрэсу зацвердзіў законапраект, які прапануе увесці санкцыі супраць расійскіх грамадзянаў, якія займаюцца здушэннем пратэстаў у Беларусі, не прызнаваць інтэграцыі Беларусі ў саюзную дзяржаву з Расіяй, а таксама высветліць, дзе захоўваюцца фінансы Лукашэнкі. Любые санкции Запада сейчас не имеют большого значения.
или не имеет большого значения до тех пор, пока российский режим, то есть Кремль, поддерживает Лукашенко. Менск абвесціў пра стварэнне уласнага чорнага спісу. Праўда, агучыць яго адмовіўся. Антызаходні санкцыйны спіс пачынае аўтаматычна ўжывацца і ў Расійскай Федэрацыі. Ужо заявіла расійская МЗС. Александр Попко, Белсад. Насуперак судоваму і міліцэйскаму бязмежжу беларусы працягваюць выказваць нязгоду публічна. У Гомлі жанчыны ў чырвоным склалі кветкі да помніку Ірыны Паскевіч. Затрымаць іх АМАП прыехаў 3 аўтобусамі. У Менску ж чарговую спеўную акцыю зладзілі студэнты лінгвістычнага універсітэту. Я вообще пришла в собственный университет по делам, а смотрю, тут поют и думаю, ну грех не спеть. Мы поем песни в поддержку заключенных, тех политических заключенных, а также мы высказываем свое мнение, что мы не согласны с тем, что сейчас происходит в стране, и поэтому выходим здесь каждый день. Покуль яны не пачнуць прызнаваць свае памылкі, людзі не спыняцца, людзі працягнуць выходзіць. Студэнты лінгвістычнага выйшлі спеваць песні свабоды, нягледзячы на новыя пагрозы з боку адміністрацыі універсітэту. Масавыя мерапрыемствы раней забараніла рэктарка Наталя Баранова. А сёння проста ў будынку МДЛУ людзі ў цывільным затрымалі студэнта Андрэя Булыгу. Міжнародны дзень барацьбы з гвалтам асабліва сімвалічны сёлета ў Беларусі. Масавыя катаванні мірных дэманстрантаў распачаліся пасля пратэстаў 9 жніўня. Пры гэта сведчаць сотні здымкаў і аповедаў знявечаных. Збіваюць затрыманых і цяпер. Што можна зрабіць, каб прыцягнуць вінаватых да адказнасці, даведвалася Діяна Радкевіч. Уладзіслава збілі ў ізалятары на Акрэсціна пасля затрымання 9 жніўня. Маладзён збіраецца падаваць заяву ў следчы камітэт аб распачынанні крымінальнай справы па факце міліцейскага гвалту. Мы только собираем документы для того, чтобы потом, когда сменится власть, у нас уже с работающим законодательством была возможность привлечь этих виновных лиц уже к законной ответственности. Сістэмныя масавыя катаванні ў Беларусі пачаліся адразу пасля прэзідэнцкіх выбараў 9 жніўня, калі людзі выйшлі на мірныя акцыі пратэсту. Наш эксперт раіць пацярпелым падаваць заяву ў следчы камітэт, хоць некаторыя баяцца адміністратыўнай справы за ўдзел у масавых мерапрыемствах. Даже если возбуждение уголовного дела отказано, то там, по крайней мере, будет заявление человека, его объяснение по факту, да, ряд свидетелей, которых он назвал, да, обстоятельства, при которых все это произошло, заключение судебно-медицинской экспертизы. 20 жніўня беларускія і замежныя праваабарончыя арганізацыі стварылі міжнародны камітэт для расследавання катавання ў Беларусі. Сёння самае эфектыўнае ды важнае ў барацьбе з гвалтам – фіксаваць факты і ствараць справаздачы. Людей продолжают избивать дубинками, то есть это все остается. И ни один этот факт не должен остаться безнаказанным. Каждый, кто совершает сейчас эти преступления, должен понять, что от ответственности он не уйдет. За амаль 2 месяцы по фактах катавання ў нашай краіне не распачалі ніводнай крымінальнай справы. Правовая система у нас не работает. Правовая система зиждется на, в первую очередь, независимости судебной системы. Если судебная система зависима от государства, а у нас она зависима полностью, то работать она не может. На незалежное расследование не спадзяецца и большиня опытанных нами жыхароў столицы. Думаю, что сейчас их будут защищать и искать какие-то лазейки. Но это значит, что признать свою неправоту. А власть признавать ее явно не желает. Ну, не павінны гэта так пакінуць. Калі кожнага нацыста знайшлі ў свой час, мы таксама павінны будзем знайсці кожнага, хто аддаваў па меншай меры гэтыя загады. У першыя дні пасля выбараў сілавікі затрымалі амаль 7 тысяч пратэстоўцаў. Праваабаронцы паведамляюць пра больш за 500 сведчанняў пра катаванні. Діяна Радкевіч, Белсад. Акторы гарадзенскага тэатру «Лялек» падтрымалі калегаў. Яны запатрабавалі аднавіць на працу Ігора Уланова, звольненага з гарадзенскага драматычнага тэатру за перакананне, а таксама спыніць ціск на іншых актораў. Зорку Купалаўскага Зою Белахвосцік звольнілі з Акадэміі мастацтваў без яе ведама. Працяг тэмы ў наступным сюжэце. Я ўпэўнена, што гэта проста, не пушчаць купалаўцаў нікуды.
Гэтак зорка купалаўскага тэатру Зоя Белахвосцік адрэагавала на сваё звальненне з акадэміі мастацтваў. Пра тое, што яна больш не ёсць мастацкаю кіраўніцаю выпускнога акторскага курсу, народная артыстка Беларусі даведалася ад калегі, а не ад кіраўніцтва установы. Я все-таки думала, что застаецца нейкі люфт, на нейкую разумнасць, на павагу, на разуменне, што ізноў жа гэта дыпломны курс. Актрыса не плануе пакідаць сваіх вучняў, рыхтаванне дыпломнага спектаклю ўжо пачалося. Я спадзяюся, што я проста знайду форму, магчымасць, як я буду з імі сустракацца і дапамагаць ім. Зоя Белахвосцік – адна з больш як паўсотні актораў і працаўнікоў купалаўскага тэатру, якія звольніліся пасля выбараў. Такім чынам купалаўцы выказалі салідарнасць са звольненым кіраўніком тэатру Паўлам Латушкам. Яшчэ раней калектыў публічна асудзіў фальсіфікацыі ды паслявыбарчы гвалт уладаў. Цяпер у купалаўскім тэатры абвешчаны прастой. Усе спектаклі адмененыя да снежня. Пустая сцэна і ў гарадзенскім драматычным. Не ходите в театр, у нас мы решаем играть не на сцене. Кіраўніцтва тэатру пра адмену ўсіх спектакляў праз эпідэмічную сітуацыю абвесціла тыдзень таму. Але тэатр ужо ў нядзелю вернецца на сцэну. Акторы сцвярджаюць, што адмянялі спектаклі насамрэч не праз інфекцыю. 2 зала было полностью выкуплено в связи с тем, что актеры остановили спектакль. Это было очевидно воспринято как некой акции, как демонстрации. И у нас тут же организовался в зале ковид. Спектакль акторы спынілі 20 верасня, даведаўшыся, што іхных калегаў затрымалі падчас акцыі пратэсту. Кіраўніцтва звольніла 2 актораў, яшчэ 4 урэзалі заробкі. Возможно, если этого ничего не случилось бы, то по сей день многие жители нашего города и нашей страны не понимали бы, что происходит конкретно в сфере искусства. Непрымальнаю лічаць сітуацыю акторы гарадзенскага тэатру «Лялек», якія запісалі адмысловы зварот на падтрыманне калегаў. Мы требуем опровержения оскорбительных статей о Гродненском драматическом театре в газетах «Гродненская правда» и «Советская Беларусь». Мы крайне возмущены методами руководства директора Гродненского драматического театра Гедича Игоря Николаевича. Мы против назначения на должность любого белорусского театра бывших военных. У кожным тэатры галоўная трупа, а не кіраўніцтва, падкрэсліваюць акторы. Если театры не нужны, то не нужны ни министерства, ни управление культуры. За апошнія тыдні і гледачы паказалі, што для іх галоўная трупа. І акторы давялі, што для іх галоўнае мастацтва, а не будынак тэатру. Ды хіба ж мы праў не маем сілы шлях свой адзначаць і сваім уласным краем край свой родны называць. Ірына Дарафейчук, Белсад. Прадстаўнік другой лігі чэмпіянату Беларусі па футболе, каманда «Першы рэгіён» з Берасцейшчыны, а таксама ўдзельнікі чэмпіянату беларускай сталіцы «Тарпеда» зняліся са сваіх турніраў на знак нязгоды з рэпрэсіямі супраць спартоўцаў, а перадусім з затрыманнем шматгадовай лідаркі нацыянальнай зборнай па баскетболе Алены Леўчынкі. Ціск на спартоўцаў і спартовая салідарнасць у матэрыяле Александра Пуцілы. Сённяшнюю раніцу аматары спорту сустрэлі з выявою Алены Леўчынкі на першай паласе прайзболу і артыкулам галоўнага рэдактара выдання Дмітрия Герчыкова. Мы хотели писать не про это. Солидарность важна в любой ситуации, когда попадает человек в тяжелую ситуацию, скажем так. А в данном случае еще и непонятно, почему он попадает в такую ситуацию в цивилизованной стране. Понимаете, только за то, что он выражает мнение. Сегодня один из подписантов инициативы «Вольное объединение спортовцев» баскетболист Егор Мещеряков в якости подтрымания своих однодумцев запросил их на открытое тренирование. Интересные времена переживаем, товарищи. Никогда не думал, что буду одевать майку коллеги с 11 номером сборной Беларуси. Лена, мы с тобой с начала и до конца. Лена мой друг, Лена друг нашей команды. Она много нам сделала, оказала даже помощи. Она болельщик гандбольного клуба «Витязь». Поэтому, это
невозможно было просто выйти на площадку и заниматься там любимым делом, играть, когда вот такой беспредел происходит. На матч чэмпіонату Беларусі команда Константина Яковлева «Витязь Леон» не вышла на знак протесту супраць арышту Алены Левченкі. Уже на наступны день Белорусская федерация гандболу отхилила яе от удела у турниры. Как показала наша практика, что наше руководство не умеет ничего создавать, а умеет только разрушать. Они сняли команду с чемпионата. По сути дела, они сами своими руками делают все, чтобы здесь наконец-то все поменялось. Присудить техническое поражение, это было бы, наверное, правильно. Это было бы адекватно. Но снимать клуб с чемпионата, я думаю, что точно гандболу это не прибавит вестов. Последние судороги, такие системы, они пытаются держаться за то, что есть, и, конечно, берут и пытаются остановить самых лучших, и привлечь внимание, и, опять-таки, то, что делали много лет, запугать всех вот этими задержаниями. Но, к счастью, они как раз-таки достигают обратного эффекта. То, что их просто сняли, понятно, что они как заноза были, наверное, в гандбольной федерации. Заноза в руке, да, ее лучше удалить, чем с ней взаимодействовать. Хотя этот матч, я уверен, могли переиграть, могли сделать исключение, но решили резать по-живому. Пройшло 3 суддзяў з 15 выписанных суддзёю запаснік Алене Левченцы для утрымання под адміністратыўным арыштам. Другие суддзі, футбольная торпеда Менск, ды першы рэгіён не пры справах у сваіх чэмпіянатах, а Віцязь ужо актыўна плануе ўдзел у паказальных турнірах ды таварыскіх матчах, у тым ліку і дабрачынных. Александр Пуціла, Белсат. Шмат беларусаў, якія раней былі далёкімі ад палітыкі, гэтым летам нечакана апынуліся за кратамі. Для іх гэта шок і вялікі стрэс. Каб затрыманым і зняволеным было прасцей адбываць свой тэрмін, нават незнаёмыя людзі дасылаюць ім лісты. У Магілёве з'явіўся новы сервіс, які дапамагае напісаць за краты. Вольга Васильева. За апошнія 2 месяцы з палітычных матываў за краты кінулі шмат беларусаў. Магілёўцу Сергею Пехцерову вытрымаць 14 сотняў арышту дапамаглі лісты і паштоўкі з волі. Мне папа прислал письмо, такой рассказ семейной истории. Вот. Я знал, что моего прапрадеда репрессировали в Могилеве. Вот. Отобрали земли, сад, лес. Вот он мне еще раз это все рассказывает и гордится мной. За 14 сотняў знаёмыя і незнаёмыя людзі даслалі Сергею больш за 80 лістоў паштовак. У якасці падзякі Сергей стварыў сервіс, які дапаможа падтрымаць допісамі кожнага зняволенага. Я сделал сайт ivs.today. На нем можно получить информацию, кто сейчас находится в ИВС. Даже если там никто не находится, мы сделали ссылку на сайт Весны, где можно получить всю информацию по политзаключенным. К сожалению, их больше 100 человек, и им тоже нужно отправлять письма. Проект «Листы» у ІЧУ Сергей реалізуе сумесна з магілёўскімі праваабаронцамі, якія будуць непасрэдна сачыць за напаўняльнасцю сайту. Гэты сервис позволяе ўсё ж таки адсочваць менавіта ў рэальным часе, каму там больш патрэбна там гэтая дапамога. Бо калі там застаецца адні суткі ў чалавека сядзець, можа яму паштоўка і не так трэба. А калі там 13 ці 14, тут, канешне, уже варта ўсім было б ўзяць да штосьці напісаць. Кожны ліст перад тым, як трапіць да зняволенага, праходзіць праз цэнзуру. Таму прыватных рэчаў згадваць не варта, раяць праваабаронцы. Заўсёды добрая ідэя напісаць апошнія навіны. Да супрацоўнікаў установы таксама даходзіць пасыл. Чалавека любяць і падтрымліваюць на волі. Таму, калі у вас ёсць нейкі чалавек, які знаходзіцца зараз за кратамі, вы калі дасылаеце сваё пісьмо, абавязкова укладваеце ў канверт таксама яшчэ некалькі чыста канвертаў, пару лістоў бумагі, і абавязкова там пару марак. Такім чынам і ў зняволенага з'явіцца магчымасць напісаць камусьці ліст. Жыхарка Магілёва Вольга Семченко атрымала адказы на свае лісты ад Артёма Сакова, Владимира Цыгановича і Сергея Тихановскага. Сергей Тихановский мне написал вот такой вот лист. И неважно, что он написал не шмат, все равно приемно. Написал «Дякуй, веру можем, пераможем». Это круто, здорово. Вольга кладзе ў канверты для зняволеных выцінанкі, сэрцайкі ды прыгожыя паштоўкі. Мои многие сябры пишут
пишуть, як я, лісты не толькі такім вельмі знакамітым людзям, так? Ну і там і блогерам, але і тым палізняволеным, якія былі раней затрыманы, которым давалі не па некалькі год, на которых заведены былі крымінальныя справы, вось і анархісты у тым ліку. Лісты дапамогуць і тым, хто зняволены на некалькі сотняў, і тым, хто пакараны доўгім тэрмінам. З дапамогай сайту ivs.today даслаць ліст і падтрымаць чалавека цяпер вельмі проста. Ольга Васильева, Белсат. Сэрцам з Беларусю. Канцэрт салідарнасці з нашаю краіну адбыўся ў польскім Беластоку. На ім выступілі польскія і беларускія музыкі. Вельмі рады падтрымаць і выказаць салідарнасць і падзяку ўсім тым, хто і за мяжой падтрымлівае беларусаў. Важная кожная дробязь, кожная падтрымка. Таму гэты канцэрт гэта маленечкая кропля у вялікім моры таго дабра і святла, што адбываецца у адказ. Жыве Беларусь! Гэта былі ўсе навіны на сёння. Сачыць за актуальнай інфармацыяй заахвочваю на нашым тэлеграм-канале Белсат. На гэтым зычу спадарству спакойнага вечара. Беражыце сябе. Да сустрэчаў.